Сябры, прывітанне. Вельмі прыемна ізноў з вами сустрэцца на YouTube канале. Вялікі дзякуй вам за тое, што жадаеце слухаць і глядзець мой YouTube канал. Сёння хацеў бы прапанаваць вам паразважаць пра чалавека, а менавіта пра ягоную хітрасць і пра нежаданне чалавека браць адказнасць за учыненае зло. Конечно, калі зрабіў штосьці добрага, тады прасцей узяць адказнасць. Але вось калі саграшыў, то тады чалавеку ой, як цяжка да гэтага прызнацца. І ці не задумаліся вы, шаноўныя сябры, што сапраўды няма у гэтым свеце стварэння больш хітрага, чым чалавек. І заўважце, Бог не перастае гэта стварэнне чалавека надалей любіць сваёй бязмежнай любоўю. І так было, ведаеце, ад самага пачатку, калі яшчэ Адам саграшыў, памятаеце тую гісторыю, калі ён Богу спрабаваў казаць, што гэта не ён вінаваты, але казаў, што гэта Ева дала мне плод. А зрэшты пасля намікаў Богу, што а Еву гэта ты мне сам даў. Маўляў, ты, Божа, сам вінаваты. Сапраўды, чалавек мае праблемы з тым, каб браць адказнасць за учыненае зло. Любімае апраўданне няверуючага, напрыклад, ёсць такое, калі у спрэчцы пра існаванне Бога ён кажа такое пытанне, задае: а чаму ёсць толькі зла ў свеце? І ў гэтым пытанні ўжо ёсць абвінавачванне Бога. Нібыта гэта Бог робіць гэтае зло, а не сам чалавек. Любімае апраўданне прапаведніка свайго лайдацтва, якое уласцівае часам таксама і нам, святарам, напрыклад, можа быць такім апраўданнем. Святар пачынае агаворваць бязбожны захад. Маўляў, там усё вельмі і вельмі кепска. Гэта значыць, што ўжо у нас на Беларусі ўсё ёсць цудоўна, ўжо ўсё зроблена, але вось вялікія праблемы акурат там, на захадзе. І заўважце, у гэтым апраўданні чалавек настолькі хітры, што часам бывае так, што ён думае, што ўсё зроблена ў нас, але гэта часам зроблена акурат пры дапамозе таксама грашэй вернікаў з захаду, і за гэтыя грошы пасля чалавек яшчэ будзе таксама крытыкаваць недасканалую веру хрысціянаў на захадзе. Любімае апраўданне беларуса, яно вельмі добра вядомае для кожнага з нас, бо неаднойчы мы гэтыя словы чулі, калі чалавек робіць зло, разумее, што робіць зло, но і пасля таксама кажа гэты класічныя словы: «Ну вы же все понимаете». Напэўна, не аднойчы даводзілася чуць гэтыя словы кожнаму з нас. Чалавек настолькі хітры, што спрабуе называць сваю хітрасць мудрасцю, а сапраўдную мудрасць заве неразважнасцю. Дабрату іншага здольны прызнаць за слабасць, а пра шматслоўнага, але пустаслоўнага скажа як пра эрудаванага чалавека. Чалавек жыве так, як быццам бы яго
змушалі грашыць. А Бог жа кажа у кнізе «Мудрасці Сіраха», раздзел 15, верш 20. Ён нікому не загадаваў быць бязбожным і нікому не даваў дазволу грашыць. Ісус у новым запавеце заклікае ўсіх нас, кожнага, да справядлівасці і звяртае ўвагу пра ўзровень гэтай справядлівасці, пра тое, што гэта справядлівасць павінна быць дасканалай. У Евангеліі паводле святога Мацвея, раздзел 5, верш 21. Езус кажа: «Калі справядлівасць вашая не пераўзыдзе справядлівасці кніжнікаў і фарысеяў, то вы не увойдзеце ў валадарства Божае». Так што, ой, як жа памыляецца той, хто адмаўляецца змяніць сваё грэшнае жыццё. І замест таго, каб патлумачыць тым зверху, хто яго прымушае рабіць беззаконне, што ён не будзе таго рабіць, ён тужыцца патлумачыць сваё беззаконне тым, каму яго робіць. Бачыце, як усё перакручана? Канешне, не проста жыць у нашым грамадстве, у якім так усё перакруцілася, што каб выканаць дух закона, вельмі часта трэба парушыць літару закона. Але пакуль чалавек, выконваючы закон, будзе думаць ці то пра літару, ці то пра дух, а не пра тое, што самаму трэба быць чалавекам, нічога добрага не будзе. Я ж хачу сёння падмацаваць тых, хто ўсё ж думае пра сваю чалавечнасць і пра іншага чалавека. Езус у Евангеліі паводле святога Мацвея кажа: «Адвагі, не бойцеся». Гэта акурат тым, хто імкнецца узглянуць на сваё жыццё па-новаму і хоча ўзяць адказнасць за тое, што дзеецца ў гэтым свеце. Гісторыя хрысціянства, дзякуй Богу, мае дастаткова сведчанняў прыняцця хрысціянамі асабістай адказнасці за тое, што адбываецца вакол. І гераічных прыкладаў людзей, моцных верай, калі яны супрацьстаўляліся злу, якое чыніць моцнае гэтага свету, сапраўды ёсць вельмі шмат. Мінулы раз мы разважалі пра хрысціянства ў Англіі. Сёння таксама зраблю такі прыклад, такое сведчанне аднаго з хрысціянаў Англіі 16 стагоддзя. Гэта святы Томас Мор, грамадска-палітычны дзеяч Англіі 16 стагоддзя, філосаф і пісьменнік. У дзяцінстве прыслугоўваючы кардыналу, пасля атрымаў вельмі добрую адукацыю, быў адвакатам, суддзёй, многаразовым членам англійскага парламента. Урэшце рэшт даслужыўся да вялікай пасады, быў лорд-канцлерам Англіі, быў адказаны за матэрыяльную частку каралеўства. І ён быў таксама вельмі добрым хрысціянінам, быў змагаром на баку бяднейшай часткі грамадства тады, калі кароль Генрык VII спрабаваў падвысіць падаткі. І ўрэшце рэшт ён быў абаронцай касцёла каталіцкага, тады, калі кароль ужо Генрык VIII у 16 стагоддзе мінаваў сябе главой англіканскай царквы. І вось тады святы Томас Мор адмовіўся ад сваёй вялікай
пасады, аддаў печатку канцлера, склаў сваю адказнасць за ўсе матэрыяльныя справы караля і герцагства. І за свой крок, за свой учынак ён паплаціўся жыццём. У 1535 годзе яго пакаралі смерцю. Хоць да нядаўнага і займаў вялікую пасаду, быў сябрам караля, але з гэтай пасады зышоў сам, дабравольна. Зышоў і спакойна развітаўся з магчымасцю мець палітычныя ўплывы, з дабрабытам і ўрэшце спакойна развітаўся з жыццём. Аднак пазастаўся ў згодзе са сваім сумленнем. Зайшоў, бо казаў, што ў сваім сэрцы не знаходзіць сілы казаць тое, што супярэчыць ягонаму сумленню. І калі трэба было, то супрацьставіўся не толькі каралю, але і сіле грамадскай думкі. І як адзіны з свецкіх дзеячоў таго часу не склаў прысягі і не прызнаў караля галавой царквы, але пазастаўся верным касцёлу, хрысціянству, сумленню. Як бы мне хацелася б, каб у нашай краіне з'явіліся вось такія дзеячы, якія будуць сябе паводзіць на ўзор Томаса Мора, якія б, напрыклад, бачачы пераследаванне людзей па палітычных матывах, сказалі б, што гэта скрайняе беззаконне, у якім яны не будуць прымаць удзелу. Беззаконне – гэта калі, напрыклад, 19гадоваму юнаку Мікіту Емельянову за яго палітычную акцыю, няхай сабе і анархіста, няхай сабе пры гэтым нават была аб'ектыўна прынесена матэрыяльная шкода на суму 1 рубль 48 копеек. Але гэта беззаконне, калі за гэты ўчынак даюць тэрмін 7 гадоў пазбаўлення волі. Асабіста я не падтрымоўваю погляд анархістаў, але лічу, што канкрэтна дадзены ўчынак хлопца варты валадарства Божага. Чаму? Таму што гэта быў штуршок усяму грамадству, дадзены з мэтай яго разбудзіць. Бо грамадства спіць і, на жаль, не святым сном. Насамрэч, сёння, на маю думку, больш верныя закону акурат тыя анархісты ды іншыя так званыя парушальнікі грамадскага парадку, чым тыя прадстаўнікі ўлады, якія, карыстаючыся законам, чыняць беззаконне, караючы людзей за іх палітычныя погляды. Тым самым у краіне ўтвараецца сітуацыя, калі праваахоўнікі ды суддзі сваімі дзеяннямі наўпрост высмейваюць і парушаюць усялякія прынцыпы прававога грамадства. А так называемыя правапарушальнікі, караныя па палітычных матывах, спрабуюць абараняць грамадскі лад і парадак у нашай краіне. Дзякуй Богу, што ў Беларусі ёсць такія сем'і, як Емельяновы, дзе маці на 7 гадоў, губляючы свайго сына, кажа аб тым, што яна яшчэ гадуе сыноў. І іх сям'я дае сынам адпаведнае выхаванне, вучыць любіць Бога і Беларусь. Гэта і ёсць адзін з узораў адказнасці, узятай за сябе, за сваю сям'ю, краіну. У такім жыцці няма хітрасці
і прыстасаванства. Але ёсць хрысціянская пазіцыя і бескампраміснасць да грэшнага ладу жыцця. Канешне, не проста быць сапраўдным вернікам у гэтым свеце. Лягчэй быць хітруном, прыстасаванцам. Аднак тым, хто верыць і жыве сумленна, кажа апостол Павел, зацытую гэтыя словы з першага паслання да карынцянаў. Чаго вока не бачыла і вуха не чула, і што не ўваходзіла у чалавечае сэрца, тое Бог падрыхтаваў тым, хто любіць яго. Захвочваю кожнага з нас, сябры, браць адказнасць за сваё жыццё, за тое, што дзеецца вакол, не апраўдавацца, ну вы же самі все понимаете, робячы зло, але толькі маючы веру ў сэрцы, будучы сапраўднымі людзьмі, пазаставацца людзьмі усюды, незалежна, якую пасаду маеш. Будь чалавекам, вазьмі адказнасць за сваё жыццё. Вялікі дзякуй, сябры, вам за увагу. Калі даслухалі да канца, не забудзьце таксама паставіць падабайку, падпісацца на канал. Ну і калі будзеце мець жаданне, можете таксама падзяліцца гэтым відэо у соцсетках, у сацыяльных сетках. Вялікі вам дзякуй, да новых спатканняў. Бай.